Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. А зараз нават за межы часу адыдземся ў нашым праекце і будзем размаўляць з гісторыкам, кандыдатам гістарычных навук Ігарам Мельнікавым. Добрый дзень, спадар Ігар. Прывітанне, са святам вас. Дзякуй вялікі, вас таксама са святам. Вось менавіта пра гэтае свята і хацелася б з вами пагаварыць. Спадар Ігар, я ведаю, што нашы сталыя гледачы і слухачы выдатна ведаюць, што вы адмыслоўца у гісторыі, такім кавалку гісторыі, які называецца міжваенны час, час паміж першай і другой сусветнымі войнамі. І менавіта на гэты час, на пачатак гэтага часу выпадае дата 21 сакавіка 1918 года. Што гэтая дата азначае, на ваш погляд, у гісторыі Беларусі? 25 сакавіка – гэта дата, якая наклала адбітак, вельмі вялікі адбітак на жыццё Беларусі ад 20 стагоддзя до 21 стагоддзя. Калі беларусы тады, это банальная, конечно, фраза уже зараз, потому что гэта, як кажуць, з кожнага зараз працы гучыць, але калі беларусы не зрабілі крок незалежнасці у той момант, іншыя бы пайшлі наперад. Польша, Савецкая Россия, Украина, магчыма, краіна Балтыі, а вось гэты кавалак тэрыторыі застаўся бы на адным месцы і просто банальна не выкарыстаў бы гэтую выдатную магчымасць, калі руйнаваліся імперыі і калі народы атрымалі магчымасць сказаць, што яны жадаюць жыць у сваёй незалежнай краіне. Беларусам неабходна было зрабіць гэты крок. Яшчэ і таму, што калі б не было гэтага зроблена, то бальшавікі просто не старались бы ствараць нейкую, нават маленькую, але савецкую Беларусь. Не было беларусізацыі, не было б БССР у 39-41 годах, а потым з'явілася б незалежнай Рэспублікі Беларусь у 91 годзе. Вось і простая традыцыя, таму што мы ўсё ж такі маем традыцыі з Полацкага княства, з Вялікага княства Літоўскага, але все ж сучасныя еўрапейскія краіны бяруць пачатак з мадэрновых нацый, а мадэрновай нацыі менавіта 20 стагоддзя, 18. Калі, я ж думаю, вы тут сочыце за дзяржаўнай прапагандай, дакладней там за тымі такими, што запускае дзяржаўная прапаганда і чым кіруюцца, якімі поглядамі на гісторыю кіруюцца праўлада і праўладныя, адпаведна, гісторыкі. Чаму, на ваш погляд, яны абыходзяць гэтую дату сваёй увагай? Вось кажуць там пра важнасць, там, я не ведаю, там, калі б створаная была Беларуская Савецкая Рэспубліка, там БССР, там прыгадваюць нават час ад часу Полацкае княства, але вот пра гэтую дату не ўзгадваюць. Сапраўды яна такая, можа быць, незначная з пункту гледжання дзяржаўнай ідэалогіі. Дмитрий, я тут с вами не совсем погоджуся, потому что узгадывали 18 год, 21 стагоддзе, и мы маем не только великое шыкоўнае святкаванне для оперного театра, але и так само выставу в Национальном историческом музее, где одним из тех, кто открывал эту выставу, был адыёзны гісторык, один з аўтараў сучаснай ідэалогіі. Якраз такі гэты чалавек стаяў, і яму было, можа, не зусім прыемна, але ён вымушаны быў якраз такі прысутнічаць, бо гэта гісторыя. Было вельмі шмат прадстаўнікоў грамадства, былі людзі ад гісторыі, ад культуры, ад традыцыі, была ўлада і прадстаўнікі незалежнага грамадства. І мы открыли эту выставу, мы показали бёд чырвона-белы сцяг слуцкіх паўстанцаў, на першы беларускі полк менскі. Цікавасць была вялікая, і ўлада прызнала гэтую ўсё. Я добра памятаю, як у расійскіх медыа тады пісалі актыўна бацькіны нацысты, вось улада прыгрэла гэтых самых нацыяналістаў беларускіх, але ж это не нацыяналізм, это просто дух народа. Я адзін з тых, хто, напрыклад, не падзяляе і думкі пра тое, што трэба толькі на нацыянальна рабіць акцэнт і выкідваць усё савецкае.
Я той чалавек, які заўсёды будзе шанаваць, напрыклад, 9 траўня, нават 3 ліпеня у кантэксце аперацыі «Багратыён», падзеі вызвалення беларускіх гарадоў ад нацыстаў. Для мяне гэта вельмі важная дата, у тым ліку, як, напрыклад, студзень 19 года, дата, калі была абвешчана ССРБ, Савецкая Сацыялістычная Рэспубліка Беларусь. Але ж БНР, гэта той пачатак, з якога трэба было ўсё ж такі рабіць акцэнт. І калі мы бярэм 20-е стагоддзе, ту ж самую Другую светную вайну, там, польска-бальшавіцкую вайну, то як? Мы будзем прыцягваць з Великого княства Литовского адразу на падзеі 20-го стагоддзя? Не, ўсё было раней. Першая сусветная вайна, ці Вялікая вайна 14-18 года, потым польска-бальшавіцкая вайна, Рыжскі мір, і ў гэты час якраз спроба беларусаў стаць незалежнымі. Дзяржа ідэалогія, яна недалюблівае гэтую тэму толькі таму, што яна не зусім савецкая, недалюблівала. Зараз, канешне, вельмі кепская сітуацыя. Раней яна так спрабавала не заўважваць яе, таму што яна не савецкая. Гэта былі не савецкія беларусы, гэта былі людзі, якія выступалі пад нацыянальнай сімволікай за нацыянальную Беларусь, якіх потым ужо ў 30-е гады вельмі жорстка НКУС ДПУ знішчыла вось за гэты так званы нацыяналізм. Гэта непажаданая праўда, і сёння мы бачым эту вельмі цяжкую сітуацыю. Але зноў-такі, заўсёды я пра гэта кажу, што для таго, каб зразумець, што адбываецца, трэба адказаць на пытанне, каму гэта патрэбна. Вяртаемся да публікацыі расійскіх медыа ў 14, 15, 16 годах, 17, 18. Яны ўвесь час пісалі, што нацыяналізм у Беларусі падымае галаву. Вось гэтыя ўсе бацькіны нацысты, нацыяналісты, яны ўсе вось якраз тут ствараюць усё, каб адарваць ад Расіі. І вось зараз маем 21 год. Жудасныя рэпрэсіі супраць не толькі людзей, але і нацыянальнай гісторыі. І вось гэта супрацьстаянне, не зусім не зусім правільна. Это той грунт, на якім з'езжыцца і сённяшняя дзяржава беларуская. То каму гэта выгадна? Это не выгадна сённяшняй беларускай уладзе, гэта не выгадна грамадству беларускаму, гэта выгадна іншай сіле. У тым ліку гэта не выгадна і Польшы, таму што тыя стасункі, якія мы будавалі доўгі час, у тым ліку і я прыклаў гэтым, зараз руйнуюцца. Выставы, праекты сумесныя. Мы рабілі акцэнт на тое, што аб'ядноўвае нас. Калі мы разам змагаліся супраць агульнага ворага, напрыклад, тых жа нацыстаў у 39 годзе. І зараз раптам гэта ўсё трэба адкінуць, забыць, гэта ўсё не патрэбна, мы павінны памятаць толькі адно – савецкае. Но гэта не на карысць беларускай дзяржаве сённяшняй, 100%. Давайте вось польскае пытанне мы закранем крыху пазней. Я хочу да сённяшняга дня. Вось вы кажаце пра, узгадалі гэтыя публікацыі ў расійскіх СМІ, пра тое, што ўсё тое, што тычылася нацыянальнага вось этой мяккай беларусізацыі, это былі бацькавыя нацысты, і бацькавымі нацыстамі былі ў тым ліку там Белаус, Пальчыс, вы там і астатнія, усе, хто прасоўваў беларуская нацыянальная памяць, гісторыю, традыцыі і гэтак далей. Але і тады б можна было сказаць, што да, вось гэты супраціў ідзе на карысць Расіі, пры неяк там прыцісняюць гэта ўсё, можа быць, па замове там з Масквы, з Крамля там ці яшчэ там, каб ім дагадзіць. Але сёння мы маем іншае. Зараз не кажуць пра тое, што гэта там нешта вот такое. Найперш ідзе, як у дакументах пішуць, із'ялі пратэсную сімволіку. То есть размова ідзе пра тое, што менавіта ўлада ўспрымае гэта як пагрозу сабе. Нібыта вот гэтая беларуская ўлада всю беларускую сімволіку успрымае як пагрозу сабе. То можа тут і Масква ні пры чым, тут вот самі вот за свае крэслы і за сваю ўладу больш непакояцца. Не пагаджуся з вами. До 20-го года, до лета, літаральна некалькі публікацый маіх былі на тым же Фейсбуку. Я стою у хатыні з вялікай пагоняй з надпісам «Беларусь», я стою на кургане славы, я рассказываю про трагедыю хатыні, я рассказываю про героічны Багратыён у гэтай кашульцы, іду по цэнтру горада з палякамі, беларусамі, расіянамі на экскурсіях.
І ні адзін чыноўнік, ні адзін супрацоўнік міліцыі да мяне не падыходзіць і кажа, што гэта у тебя нацысцкая сімволіка і ты пройдёмте-ка з намі. Это было нормально, это было органично, это не выкликало супротиву. Як ты апранул червоно-зеленую майку, так ты апранул бело-червоно-белую тишутку и спокойно мог пройти по центру города, спокойно пройти. И это зараз накинули, это зараз просто банально притягнули. Камусьці гэта вельмі цікава і зрабіць гэта руками улады, знішчыць нацыянальнае, а потым банальна зрабіць сваё. І вось гэта зараз адбываецца, таму што мы бачым рэальную сітуацыю. Тое, што было, перашкаджала расійскаму наратыву, напрыклад, у той же гістарыяграфіі, гэта нацыянальныя элементы не толькі старажытнай гісторыі, там, Рэч Паспалітай, Великае княства Літоўскае, але 20-е стагоддзе, яна ўсё зараз знішчана. Ну, вось, беларусы войску польскім. Каму яны зараз патрэбныя? Больш там, это небяспечна. Прыбіраюць з тых людзей, якія арганізоўвалі гэтыя выставы, рабілі гэтыя выставы, рабілі гэтыя праекты, напрыклад, там, дзядак з польскім мундужы. Ну да, они казалі пра палякаў, але ж яны казалі ў тым ліку і пра людзей, якія нарадзіліся на беларускай зямлі, якія змагаліся супраць нацыстаў. А мы зараз кажам пра гераізацыю нацызма. То мы не гераізуем нацызм. Яшчэ адзін вельмі небяспечны момант, на вялікі жаль. Сёння за гераізацыяй нацызма вельмі часта я заўважыў гэта, спадзяюся, што так не будзе, але хаваецца менавіта рэпрэсіі супраць антысавецкасці. Я заўсёды кажу, што не трэба быць крайнім, напрыклад, антысавецкім ці нацыяналістычна-беларускім, але з другога боку, антысавецкасць, напрыклад, тых же самых польскіх партызан, калі гэта было вайсковае злачынства, трэба казаць не пра антысавецкасць, а пра здзейсненае бурам, напрыклад, вайсковае злачынства. А тое, што гэтыя людзі, напрыклад, змагаліся за межы до 1939 года, ну, яны былі ў тым ліку жаўнерамі войска польскага. Яны змагаліся. Ці гэта было на карысць беларускай дзяржаве? Ну, тут, конечно, вялікія пытанні. І тут мы можам дыскутаваць на ўзроўні гістарычных канферэнцый, на ўзроўні, напрыклад, выкладаў. Это, конечно, нормально. Беларуская пазіцыя павінна быць у гісторыі, а не савецкая пазіцыя. Таму вось адсутнасць, якая была, напрыклад, у папярэдні час, адсутнасць беларускай нацыянальнай ідэалогіі ці акцэнта на беларускам, яна зараз і сказваецца на ўсіх гэтых праблемах, таму што чырвона-белая сімволіка, пагоня, аспекты нацыянальнай гісторыі выстаўляюцца за элементы не толькі пратэста. То, что протесты, ладно, я там как бы допущу, что там вось есть ненависть до того, что вось гэты сцяг ходил там з людзямі разом. Але гэта не толькі ненависть до протеста, гэта яшчэ спроба дацягнуць вось менавіта гэты гітлераўскі сімвол у іх разуменні. Але ж гэта не гітлераўскі сімвол. Мы гэта шмат абмяркоўвалі, зноў-такі казалі, дзяржаўны сцяг Рэспублікі Беларусь, на ім прысутнічае чырвона-белая паласа ў выглядзе арнаменту. І яе не прыбраць, яна заўсёды была. Гэта душа народа. Калі я выбачаюся, ўжо мы тут пераскочылі ўсё ж таки на сучасныя падзеі, калі мы кажам, вот выступіла Генпракуратура Беларусі з прапановай там пакарання, вот ініцыятыва, што пераследу і ўвогуле размова пра генацыд беларусаў, і калі пад гэта пад чаго я не адмаўляю, вось скажем, дзеянні таго ж самага бурага можна прыцягнуць да вот гэтай сітуацыі і сказаць, што там быў генацыд беларускага народу. Скажите, то пад чырвоным сцягам у 30-е гады і пазней у Беларусі не было генацыду беларускага народа? Ну, мы бачым это с самого початку перадачи, я про это и кажу, что у нас есть однобокость, есть элементы гісторыі пожаданыя и непожаданыя. Это великая проблема. Про это мы можем казать, про это не можем казать. Тому вот эти репрессии сталинские, курапаты, те же самые, долгий час заставаліся па-за ўвагай, напрыклад, тых жа ўлад. Ну, дзякуй Богу, паставілі помнік у Курапатах, але ж зноў-такі не дазвалялі ўвесь час гучна пра гэта казаць. З другога боку, ёсць таксама, я лічу асабіста, што ёсць трошкі палітызацыя гэтай тэмы з боку таго ж незалежнага грамадства. Самае, чаго я дабіваўся, напрыклад, да 20-го года, это каб людзі проста, без палітыкаў, без сімволікі прыходзілі туды і даведваліся гэтай гісторыі. Хто там ляжыць, чаму яны былі расстраляны. Бо з гэтага пачынаецца якраз неабходная праца. Я тут вазіў расійскіх турыстаў, і пасля наведвання Курапатаў яны выходзілі і казалі: цяпер мы разумеем, чаму у вас на вуліцах не размаўляюць па-беларуску. Вось гэта арганічная праца патрэбна была.
І яна зараз патрэбна, нягледзячы на ўсе гэтыя праблемы, якія існуюць у нашым грамадстве беларускім. Акцент на тым, што ёсць савецкія рэпрэсіі, ён павінен прысутнічаць, таму што ёсць факты бясспрэчныя, прызнаныя нават у Расіі, про тое, што знішчалася беларуская інтэлігенцыя, ноч паэтаў, знішчаліся перабежчыкі з той самай заходняй Беларусі ці другой Рэчы Паспалітай, а гэта былі беларусы. Яны станавіліся ахвярамі пасля 39-го года дэпартацыі жудасныя. Ты ж самыя жаўнеры Андерса, якія з'явіліся на савецкай тэрыторыі не з капусты вылезлі, яны былі вязнямі лагераў. Гэта ўсё варта расказваць і паказваць і рабіць на гэта у гэтым сэнсе акцэнт, на што мы рабілі, што гэта беларуская гісторыя, не польская гісторыя, не расійская, а менавіта трагедыя беларуская. Тут яшчэ вельмі важны момант пра тое, што мы павінны паказваць два бакі вось той трагедыі, напрыклад, рэпрэсіі там. Мы павінны паказваць, што людзей проста спачатку тых жа бнэраўцаў выцягнулі, а потым знішчылі, гуляліся з імі, а потым 37-38 год, польская аперацыя. Мы павінны паказваць і расказваць гэтую трагедыю і не баяцца, напрыклад, каб нас абвінавацілі, што мы там польскую гісторыю там паказваем. Гэта беларуская гісторыя. Ну так, беларуская гісторыя і вельмі трагічная гісторыя пад чырвоным сцягам, які можна спакойна называць дзядулям сённяшняга афіцыйнага чырвона-зялёнага сцяга. Вот і пакаяння за гэта як бы так з таго боку і не было. Да хатыні ходзім і мы пра гэта памятаем, пра гэтую трагедыю, а да у Курапаты нешта вот я і не прыгадаю, каб паходаў было і там не стаялі. Вадзіў я экскурсіі, вадзіў. Экскурсіі не так шмат было. Я зараз не пра вас, а вот пра аднаго дзеяча, які там выступаў і расказваў пра тое, што вот мы тут зараз усяму свету покажем, что такое геноцид. Да, вы тут маете рацию, что зноў-таки у нас перагиб у гэтым сэнсе вось на, напрыклад, злачынствы нацысцкія, а советские злачынствы мы забываем, не рассказываем, не показываем. Быццам іх і не было. Але яны былі, і рабіць, напрыклад, гераізацыю нацызма, калі чалавек прытрымліваецца ці не прытрымліваецца нават антысавецкіх пазіцый, калі чалавек спрабуе паказаць факты таго, як, напрыклад, савецкія ўлады рэпрэсавалі, мякка кажучы, рэпрэсавалі беларускае насельніцтва, ну гэта глупства. 21 стагоддзе, факты вядомыя, дакументы адкрыты, людзі ведаюць гэта. Ну мы не на востраве жывем. Побач з намі тая ж Расія, дзе врэшце-рэшт ёсць там і музеі, ёсць там і расповеды, ёсць там і мемарыялы і так далей. Ёсць памяць людская, якая будзе заўсёды захоўвацца. Гэту гісторыю нельга выкінуць. Як нельга выкінуць гісторыю савецкіх жаўнераў, якія змагаліся супраць нацыстаў, якую мы павінны шанаваць, якую мы павінны расказваць. Вот ваши словы выдатныя. 21 стагоддзя, факты вядомыя, гісторыі вядомыя, тым не менш мы у чарговы раз зараз бачым гэтыя, ну я не буду даваць сваю адзнаку, але, скажем так, сцверджанні пра тое, як пад чырвона-белым сцягам тут нібыта паліцаі і калабаранты расстрэльвалі, знішчалі, катавалі шараговых беларусаў. Як гісторык, вы маеце такія факты? 21 стагоддзя. Вы выдатна наконт гэтага размаўлялі з добрым суперскім спецыялістам-ляхарам. Гэта чалавек, які дастаткова добра і глыбока вывучыў мундзір, уніформу. Я таксама яе вывучаў. Фактаў няма. Ёсць факты таго, што была калабарацыя падчас Другой сусветнай вайны, супраца беларусаў з нацыстамі. Ёсць факты таго, што частка беларусаў удзельнічала ў карных акцыях, мае кроў на руках, і гэта сапраўднае вайсковае злачынства. Мы з вами таксама ў адной з перадач размаўлялі наконт таго, што варта вывучаць гісторыю гэтай самай калабарацыі. І калі вайсковы злачынец быў вось адсюль, беларусы і так далей, і на яго руках кроў,
і гэты факт трэба абавязкова паказаць, расказаць і напісаць пра яго артыкул і не хаваць яго, што вось ён там, магчыма, быў нават і свядомы беларус, але ж кроў на яго руках ёсць, але не вінавата ў гэтым сімволіка. Што тычыцца насамрэч сімволікі, да, яе выкарыстоўвалі нацысты, але яе выкарыстоўвалі, зразумела, адмыслова частка нашай свядомай так званай інтэлігенцыі, якая несвядома яе выкарыстоўвала, лічыла, што вось пад нацысцкімі сцягамі у нас нешта можа атрымацца. Але нічога путнага з гэтага, в прынцыпе, не магло атрымацца. З другога боку, сярод тых, хто пайшоў на супрацу, былі людзі, якія верылі ў тое, што яны робяць беларускую справу. І зноў-такі, з беларускага пункту гледжання трэба разбірацца. Калі гэта быў вайсковы злачынца, гэтага чалавека трэба паказаць пра яго праўду, і сапраўды, калі нехта спрабуе гераізаваць яго, то яго трэба, гэтага чалавека, хто збіраецца гераізаваць у суд. Калі гэты чалавек проста выкладаў беларускую мову, быў членам, напрыклад, Саюза беларускай моладзі, арганізацыя, якая не была прызнана злачыннай Нюрнбергскім працэсам, но то трэба вывучыць гэтага чалавека, паказаць, чаму ён пайшоў, вымушаны быў пайсці. А самае галоўнае, вот зараз я рыхтую новую кнігу, она уже готовая, чэрвень 41-га, «Стунить на старой мяжы». Она будзе пра баі на старой мяжы на 41-м годзе паміж Чырвонай арміяй і нацыстамі. Але трагедыя Беларусі тут вельмі добра паказана. Чаму за месяц чырвоная ўлада пакінула Беларусь нацыстам? А гэта мільёны людзей. І што гэтым людзям рабіць, калі яны апынуліся пад нацыстамі? Адны ідуць так у савецкія партызаны, другія ідуць у паліцыю, трэція сядзяць у хаце. Прыходзяць айнзацгруппы, выпальваюць вёску. Спачатку забіваюць габрэяў, потым выпальваюць вёску. Выбор вельмі цяжкі быў тады ў беларусаў, і гэты выбор трэба паказаць, каб чалавек смог разумець, чаму адзін пайшоў у чырвоныя партызаны, іншы апрануў чорную паліцейскую форму і быў паліцаем. Але зноў-такі, ці ён удзельнічаў у знішчэнні гетта, ці ён удзельнічаў у знішчэнні савецкіх вайсковапалонных. Калі так, злачынца, калі не, трэба аналізаваць, што, як, якім чынам. Для гэтага трэба адкрытыя архівы, адкрытыя дакументы, але нават і зараз хапае матэрыялаў, каб больш глыбока, без савецкіх акцэнтаў аналізаваць гэтыя падзеі. Бо пасля Другой сусветнай вайны для савецкіх улад чалавек, які супрацоўнічаў з нямецкімі ўладамі, быў злачынцай. Ён быў злачынца, здраднік радзімы. Пасля вайны не было смертнага прысуду, тут давалі 25 год. І такія прысуды атрымлівалі, напрыклад, тыя, хто са зброяй у руках удзельнічаў у карных акцыях, а таксама тыя, хто, напрыклад, быў у СБМ, Саюзе беларускай моладзі, не удзельнічаў ніякіх карных акцыях. Ці быў, напрыклад, старастай у вёсцы, не удзельнічаў, напрыклад, у расстрэлах ці гэтак далей. Яны ехалі ў Сібір, кто-то выжываў, кто-то не выжываў, але ж для савецкіх улад яны былі злачынцамі. Сёння трэба аналізаваць і паказваць сэнс калабарацыі, якая была распаўсюджана па ўсёй Европе. Это была і Францыя, і Галандыя, і Данія. Што гэта было? Што прымусіла людзей? Паказаць, хто такі злачынца. І не падтасоўваць гэтыя факты, напрыклад, з сімволікай, з элементамі і гэтак далей. Неважна, якая была сімволіка. Важна, які быў кепскі чалавек і колькі крыві на яго руках. І вось гэтую праўду трэба паказаць. З гэтым я згодны, абавязкова згодны. Гераізаваць яго ніяк нельга. Але трэба паказаць аб'ектыўна, а не накідваць ярлыкі па-савецку. Ну так, а калі ўсё ж таки там генпракуратура дойдзе да вось гэтых справаў, там расследавання геноцида беларускага народа, то я спадзяюся, што яны адкрыюць ці там самі вывучаць архівы КДБ і за факты і за геноцид беларускага народу ну нейкім чынам ці прыцягнуць да адказнасці, ці прынамсі расставіць кропкі над «і» тых супрацоўнікаў НКУС, якія расстрэльвалі беларускую інтэлігенцыю і проста свядомых беларусаў у тых же самых курапатах. У Беларусі неабходна ствараць інстытут нацыянальнай памяці, і трэба збіраць гісторыкаў, якія аб'ектыўна, без нейкіх там акцэнтаў зверху, будуць проста вывучаць увесь пласт гісторыі і даваць гэтыя факты грамадству.
Але спадар Ігар, давайте вернемся яшчэ да дня волі, да 25 сакавіка, дакладней да Беларускай Народнай Рэспублікі. Вы адзначылі на самом пачатку нашай размовы тую важнасць, што для гісторыі Беларусі, для сучаснай Беларусі, што яе б не было, калі б у той час не была абвешчана незалежная Беларусь. Ці можам мы пахваліцца тым, што дакладна ведаем усю гісторыю, ось як там што рабілася, якія рухалі людзьмі нейкія інтарэсы, што перашкаджала, што увогуле, можа быць, вот вы разумееце, што стала прычынай таго, што БНР, ну, как бы так, не сталася тым, чаго ад яе хацелі. Просты адказ на пытанне. І тады і зараз беларусы не заўсёды гатовыя дамаўляцца. І самае галоўнае, і тады і зараз не ўсё беларускае грамадства разумее, што такое нацыянальная ідэя і якое значэнне мае беларуская незалежнасць і беларуская дзяржава. Тут насамрэч вельмі важна, таму што ў 18 годзе, 2000, я маю на ўвазе, в 18 годзе выйшла дастаткова шмат розных прац і дастаткова грунтоўных, цікавых прац. Здаецца, людзі іх набывалі, чыталі, глядзелі, і ніхто аўтарам не перашкаджаў выдаваць. Тады у мяне, напрыклад, «Забыты корпус» выйшла кніжка. Ну і насамрэч здаецца, што гісторыкі што маглі, то зрабілі. Хаця, конечно, у беларускім грамадстве не хапае падтрымкі той ж самай дзяржавы для таго, каб аб'ектыўна зразумець падзеі 103-гадовай даўніны. Открываю раніцай Телеграм, Савецкая Беларусь, там ОНТ, АТН, там весь час ідзе гэтыя чорныя матэрыялы пра што мы там не павінны святкаваць, што мы там насамрэч. І все гэта ілюструецца, напрыклад, здымкамі 44-го года беларуская краёвая абарона, што лабарант. Але 18-й год, ну, толькі там малюнак нейкі дадуць, што пад кайзерам. Але не кажуць аб'ектыўна факт, просты факт, што яшчэ за там пару тыдняў да гэтага бальшавікі аддалі Беларусь таму же кайзеру, падпісвалі з кайзерам перамовы ў Берасці літоўскім. Была там дамова ў іх, і насамрэч тое ж самае свята 23 лютага з'явілася з-за таго, што немцы просто як шлі, так і ішлі, амаль дайшлі да Петрограда. Под Псковом спыніліся, таму што ну, хацелі падпісацца. Ні Германії, ні бальшавіцкай Расіі не была патрэбна незалежнасць. І беларусам трэба было выходзіць з таго, што, канешне, сітуацыя вельмі цяжкая, і з аднаго боку тут польскі корпус ёсць, з другого боку кайзераўцы не дапускаюць беларускай дзяржаўнасці. Таму, канешне, былі памылкі, але маніпуляваць гэтымі памылкамі, як, напрыклад, зараз дзяржаўная ідэалогія пастаянна стала апелюе да гэтай тэлеграмы кайзеру. Ну, насамрэч, што ж казаць, Рэгенская рада ў Варшаве была, якая з немцамі пераправодзіла перамовы. Бальшавікі ў Берасці літоўскім праводзілі перамовы з тымі самымі немцамі, хацеў сказаць, нацыстамі, ужо ж памыляюся. Але ж насамрэч факт застаецца фактам, што гулялі тады ўсе. УНР, Украінская Народная Рэспубліка, атрымалася ім зрабіць крок наперад, але зноўкі там таксама былі пертурбацыі. Гетманат, дырэктарат і гэтак далей. Нашыя, магчыма, перамаглі б, калі было моцнае войска і калі было еднасць у грамадстве. Але ж працэс нацыянальнай самасвядомасці, гэты працэс, які сёння вельмі актуальнае значэнне мае, вось тады он толькі пачынаўся. І як Купала пісаў, там Беларусь, там незалежнасць, а тут паўстань пракляццем, ну а мы... І вось мы, дум крутня разбежнасці, думаем, а куды ж нам ісці, якім чынам ісці. І вось тады беларусы якраз і апынуліся на такім раздрожжы. Але, калі б не з'явілася чорна-белая тэма, як кажуць, сучаснай мовай, калі б не з'явілася сцяг, сімвал, спевы, войска, калі б не было, напрыклад, слуцкага збройнага чыну, то пра нейкую незалежнасць беларускую, як я кажу заўсёды, беларусаў тады трэба было расфарміраваць. І гэты момант аб'ектыўны, як бы то і не казала там сённяшняя дзяржаўная ідэалогія. Гэта факт, застаецца фактам, што трэба было рабіць стаўку на штосьці. І дзеючы БНР, напрыклад, у 20-е гады зрабілі стаўку на БССР, таму што яны паверылі беларусізацыю. А беларусізацыя — гэта унікальная з'ява ў беларускай гісторыі.
У меня есть у моей коллекции документы белорусской милиции советской, цалком на белорусской мове, еще в 30-е годы. Назва Менск, а не Минск. Это вельмі вялікае значэнне мае да сённяшняга дня. І все гэта варта паказваць, расказваць, у тым ліку пачынаючы з падзей БНР і далей БССР, другая сусветная вайна, аб'ектыўна, даючы людям просто факты, гістарычныя факты. А няхай яны пазней робяць акцэнт. Нехта баіцца беларускай мовы, але ж перыяд беларусізацыі ўсё на беларускай мове. Беларуская міліцыя здавала экзамены на веданне беларускай мовы. Это было нормально. Чырвоная армія была, праводзілася беларусізацыя нават, тэрытарыяльныя часткі. Людзі верылі ў тое, што ў іх атрымаецца. І БНРаўцы вярнуліся, таму што паверылі ў тое, што тут будзе стварацца, ну, няхай і камуністычная лишь Беларусь. Тарашкевич вярнуўся, таму што верыў, што ўсё ж такі, неважна, чырвоная, але ўсё ж такі Беларусь і нацыянальная Беларусь. Дарэчы, вот мне заўсёды цікавіла, чаму тэлеграма Кайзеру гэта, ну я не ведаю, ай-яй-яй, які жах, які вот здрада і ўсё гэта такое, а тэлеграмы Леніну гэта ўсё нармальна. Но тут справа ў тым, што я паўтаруся, што нашым дзяржавам, такім як, напрыклад, Украіна, Беларусь, в той час трэба было знайсці нейкі такі вось пункт апору. Таму вы шукалі, куды да каго звярнуцца. Ленін, дзякуючы савецкай ідэалогіі, гэта, і ў тым ліку сённяшні вялікі жаль дзяржаўнай, гэта чырвонае, гэта савецкае, тое, што трэба падтрымліваць, тое, што бездакорна. І таму вось не робіцца аналіз таго, што гэта было для Беларусі, якім чынам Беларусь мела быць. Допустим, няма БНР, няма магчымасці там стварыць беларускай дзяржавы, ёсць там заходняя область, і што? І бальшавікі эту заходнюю область долучаюць да РСФСР. А их нафиг, этих белорусов, забудем мы про их, потому что они сами не хотят своей державности, сами не цікавятся своей будучыней. Вот там украинцы нечто там заявляют про себя, краины Балтии заявляют, а гэта сидят себе на Полесье и вуз не дують. Ну то мы их расформируем. И вот так оно было б насамрэч. Хотя историк не повинен казать, что было б калі. Але ж варто было заявить про себе. И 20-й год, калі Слуцкі збройны чын был, то тады случакоў кинули ўсе. И поляки кинули, и большевики пришли их забивать. А яны змагаліся за волю, за долю и за будучыню. Заклали гэты ген беларускасці і далей показывали яго. І тут насамрэч вельмі важна гэта ўсе моманты ставіць. Калі я рабіў экскурсію у лістападзе 2020 года па месцах, звязаных са Слуцкім збройным чынам, за нами ходила міліцыя, а я з імі размаўляў, казаў: слухайте, хлопцы, ну гэта ж стагоддзе, гэта ж вялікая дата ў беларускай гісторыі. Тут не палітычная акцыя, а менавіта гісторыю мы вывучаем і паказваем. Ну і дзякуй Богу, санкцый никаких не было, але ж все ж таки, ну, не так трэба рэагаваць. Хаця зноў таки, магчыма, была палітызацыя гэтай тэмы. Но зараз трэба, я кажу, што трэба да гісторыі ставіцца вельмі спакойна, не рабіць яе зброю. Але тым не менш, што мы губляем, не прызнаючы на дзяржаўным узроўні 25 сакавіка як дзяржаўнае свята? Ну, было, і можна і как бы не памятаць, ці ўсё ж таки гэта дзень, які мусіць неяк адзначаны быць календары. Напэўна, ён павінен быць адзначаны. Зразумела, што яму мінус зараз ідзе палітызацыя гэтай тэмы, але з другого боку выкінуць гэтыя падзеі немагчыма проста таму, што, напрыклад, сёння ўсе дзяржаўныя тэлеграм-каналы пішуць пра гэтую дату. Зразумела, пераносячы на сённяшні дзень, але зноў-такі вымушаны расказваць гэтую гісторыю пра ўладныя гісторыкі, з інстытута гісторыі, з іншых інстытуцый каментуюць гэтыя тэлеграму Кайзера, гэтыя падзеі ўсе, раздраі паміж ПНРаўцамі і гэтак далей. Они не могуць маўчаць пра гэтую тэму. І немагчыма замаўчаць, таму што яна была. І вывучаючы гэтыя падзеі, трэба проста адкінуць савецкія штампы, адкінуць нават дзесьці, магчыма, і нейкія нацыянальныя моманты,
а даць магчымасць людзям самім зразумець, што якое значэнне мела гэтая падзея у нацыянальнай гісторыі Беларусі. І, канешне, адмовіцца ад яе ніяк не атрымаецца. Гэта як, напрыклад, сказаць, што беларусы там толькі з 91-го года з'явіліся, і дзяржава наша з'явілася. Тут усе побач неяк раней гісторыю сваю там ад дзеда-прадзеда лічаць, а мы вот так раптам без дзедаў-прадзедаў з'явіліся і адразу пайшлі ў 21 стагоддзе. Таму, як бы то ни было, я ўжо гэта казаў і кажу яшчэ раз, тысячны раз, не можа быць правільнай і неправільнай гісторыі, не можа быць пажаданай і непажаданай гісторыі, чорнай ці белай. Ёсць гісторыя. Гісторыя нашай краіны, якую трэба шанаваць, якую трэба ведаць, вывучаць, а ўжо зразумець сваё стаўленне да яго, кожны чалавек сам зробіць стаўленне. Да тых, хто супрацоўнічаў з нацыстамі, да тых, хто расстрэльваў у курапатах, да тых, хто ў 39-м годзе ў польскіх мундзірах пачаў біць нацыстаў, тых, хто апынуўся ў арміі Андерса, тых, хто абараняў берасцейскую крэпасць у 41-м годзе ў чырвоных мундзірах савецкіх, тых, хто ў 41-м на старой мяжы пагібаў. Насамрэч, гэта ўсё элементы беларускай гісторыі, іх трэба ведаць і ніякім разам не выкідаваць іх. Не выкідаваць з кантэксту нейкія факты, сюжэты і так далей. Это глупство. Так, цалкам з вами згодны. Гісторыю трэба ведаць, трэба прымаць яе, а не бегаць і не крычаць на пустым месцы без доказаў, без фактаў. Гэтыя фашысты, а гэтыя не фашысты. Король и Шут, такие историки договорятся до того, что Белоруссию разделят между Польшей и Россией, потому что хотят быть сильно независимые. Король и Шут, Белоруссию хай делять усе, хто хоча, хай так и делить. Галоўнае, каб Беларусь засталася неподдельной, незалежной и суверенной, чаго мы усе разом и жадаем. Однозначно, тому што калі толькі пачынаў, напрыклад, свае экскурсіі, былі такія выказванні, што вось Мельнікаў паставіў слуп польскі пад Менскам. На што я казаў, калі чалавек прыйшоў на мою экскурсію, убачыў гэтую экскурсію, ён трагедыю гэтых беларусаў пад сябе прапусціць. У мяне на экскурсіях люди плакали, потому что сказали, у меня же бабуля такое рассказывала, что вас не пропускали или там сажали за то, что они там находились на помежной зоне, за то, что он там ходил там контрабандой, например, обвинуватели его подчас польской операции и так далее. То есть, когда это все будут ведать люди, то яны ніколі не дадуць магчымасць чужынцам делить Беларусь. Мяжу гэтую даваенную трэба ведаць для того, как, не дай Боже, допустить гэты падзел. Маніпуляваць гэтым фактам адназначна не карысна для Беларусі, але даказваць і паказваць праўду. Я вось кажу, калі з'явілася дыскусія на 17 верасня з боку дзяржавы, я ўзрадаваўся ў нейкім сэнсе, таму што з аднаго боку дзяржава цалкам маўчала на апошні час пра 17 верасня. А тут раптам вось сталі высоўваць нават дзень народнага адзінства, мы пра гэта з вами таксама ўжо ў свой час размаўлялі, але ж хоць прынамсі людзі звернуць увагу, што ж адбылося, якім чынам. І заўсёды кажу, што нельга ставіць пад пытанне падзеі 17 верасня, але заўсёды трэба рабіць акцэнт на тое, якім чынам мы аб'ядналіся і калі фактычнае аб'яднанне наступіла. Бо мяжу ж бальшавікі трымалі. У 1941 годзе вялікая колькасць габрэяў, напрыклад, не ўратавалася ад нацыстаў, бо не перайшла тую мяжу, бо там стаялі памежнікі, іх не прапускалі. Я пра гэта ўсё пішу ў сваёй новай кнізе. І яны вымушаны былі вярнуцца на тэрыторыю заходніх абласцей БССР і потым стаць ахвярамі нацысцкіх айнзацгруп. Гэта факт, пра які варта казаць за той же самай мяжы, якая існавала не толькі до 39-го года, а до 41-го года. І пра яе, дзякуй Богу, забылі пасля 45-го года, пра гэтую унутраную беларускую мяжу. Але гістарычная памяць не засталася, і пра яе трэба расказваць, паказваць, каб і чалавек не толькі з Берасці і Горатні ведаў гэтую гісторыю, бо для іх гэта сямейная гісторыя, але таксама з Бабруйска, Магілёва, з Оршы таксама ведаў і памятаў гэтую трагедыю. Дзякуй вялікі. Ну што ж, можна толькі пажадаць, каб людзі менш слухалі дзяржаўную прапаганду, а сапраўды, калі нешта выклікае цікавасці, сумневы, вывучалі гісторыю, глядзелі на гістарычныя факты. Святлана Банкарова, даражэнькія беларусы, з днём волі. Дзякуй вялікі, Святлана, далучаемся, і я думаю, што мы са спадаром Ігорам таксама усіх віншуем. Сапраўды, вельмі важна, каб сёння людзі, вот я пишу ў сваім фейсбуку увесь час, мне там абвінавачваюць, што я не змагар.
Я закликаю люди спокойно, посидите, выучите свою историю, почитайте гэтыя свои книжки. И вот мы потом, вы 26 год не звертали увагу на свою историю. Так, вам, магчыма, ніхто не давал, але ж себе дома почитать книжку вам никто не забаронит. Посидите, почитайте, выучите, зробите выснову про свою минувшую. Быть может, в будущем зробите выснову и не повторите помылки, які были зроблены своими попередниками. Дякую вялікі. Не рабіце памылак, ведайце сваю гісторыю. Ігор Мельнікаў, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.